Дарэчы, паводле сведкаў, 69-гадовы Статкевіч падчас вось гэтай дэпартацыі, выкідвання з Беларусі ў нейтральнай зоне літаральна выбіў нагою дзверы аўтобуса, выйшаў, адмовіўшыся пакінуць родную краіну. Апошнія 2,5 гады ён правёў у рэжыме поўнай ізаляцыі ў калоніі якраз-такі глыбокага, без ліставання, без кантактаў, нават з роднымі. Падчас знаходжання на мяжы Статкевіч здолеў паразмаўляць па тэлефоне з жонкаю. Побач з ім, па словах тых, хто знаходзіўся ў аўтобусе, стаялі двое працаўнікоў КДБ. Яны стаялі так адмыслова, каб не трапіць у камеры назірання. Мікола Статкевіч, адзін з найбольш вядомых беларускіх апазіцыйных дзеячаў, з сярэдзіны 90-х гадоў актыўна займаўся палітыкай, арганізоўваў акцыі пратэсту, неаднаразова быў арыштаваны. У 2010 годзе быў кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах, а пасля удзелу у акцыі 19 снежня атрымаў 6 гадоў калоніі. Вызвалілі яго ў 2015, аднак ужо ў 2020 годзе ён зноў быў арыштаваны і асуджаны гэтым разам на 14 гадоў асобага рэжыму. Уже зараз з намі на сувязі праваабаронца Павел Левінаў. Спадар Павел, вітаем вас, дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Адразу пытанне: у глабоцкай калоніі жонцы палітыка, як мы ведаем у інтэрв'ю «Новай газеце», яна распавяла, што не пацвердзілі такога факту, што ён у іх знаходзіцца. Якая версія ваша, спадар Павел, дзе можа быць зараз Мікола Статкевіч? Ну, я думаю, что, скорее всего, в отношении Николая возбуждено очередное уголовное дело. Не знаю, по какой статье, и, скорее всего, ну, как по общему правилу, он содержится в следственном изоляторе. Дарэчы, зараз вось прапаганда пачала актыўна прасоўваць каментары ў сацыяльных сетках з відэаматэрыяламі пра Міколу Статкевіча, пра тое, што супраць палітыка маюць распачаць новую крымінальную справу за вось гэтую порчу аўтобуса, за тое, што ён выламаў дзверы ў гэтым аўтобусе. Маўляў, палітыку трэба дадаць дадатковы тэрмін. У сённяшніх рэаліях я думаю, што это абсалютна рэальнае развіццё падзеяў. Ну, в нынешних реалиях может быть и автобуса не быть, и двери не быть, а быть уголовное дело за выламывание дверей в автобусе. При гэтым, ничего не исключено. При гэтым, спадар Павел, ці можем мы тады на рахунак вось гэтых уладаў, якія сёння кіруюць у Беларусі, таксама залічыць, як чарговае іх злачынства, это вось уласна замоўчванне, што уласна з Міколам Статкевічам, дзе ён насамрэч зараз знаходзіцца, таму што мы ўсе ведаем, што яго выводзілі, ён не сам пайшоў, ён выйшаў з людзьмі ў масках, то бок ён быў у суправаджэнні прадстаўнікоў гэтага рэжыму, і яны абавязаныя сказаць, дзе знаходзіцца, у якім стане грамадзянін Беларусі Мікола Статкевіч. Да, я с вами полностью согласен, но когда человек, называющий себя президентом Республики Беларусь, говорит, что иногда не до законов, все слышат это, что всегда не до законов, то мы можем пока только говорить. А я думаю, что придет то время, когда кому-то придется отвечать за все свои поступки. Спадар Павел, вось калі дапусціць, што Мікола Статкевіч не падпісваў ніякага памілавання, тым не менш, вось яго памілаваў Лукашенко разам з астатнімі палітвязнямі, якія выйшлі на свабоду ў мінулы чацвер, то ці маглі яго акурат вярнуць у калонію вось на падставе таго, што Статкевіч не прыняў гэтага памілавання ад Лукашэнкі? Ну, я не видел указ о помиловании, что там в нем написано, но вообще по логике вещей обратной дороги как бы быть не должно. Хотя, ну, наверное, тот, кто помиловал, может внести, может быть, изменения в указ, отменить это помилование. Мне тяжело влезть в мозги тех людей, которые принимают вот такие решения. Спадар Павел, не хацелася б нагнетаць, хаця ў такой сітуацыі, напэўна, што не скажы, то оно все адно дзесьці так па краю, але ўсё-такі многія звярнулі ўвагу на тое, што калі Мікола Статкевіч, які з'яўляецца, па сутнасці, асабістым ворагам Лукашэнкі, і ён зламаў сцэнар, па якім бы Лукашенко і хацеў павыкідваць папросту людзей з Беларусі, усіх, хто яму замінае там жыць,
то ці ёсць такая рызыка, што Міколу Статкевіча чакае якраз паказальна жорсткае нейкае пакаранне для таго, каб не было прыкладу для іншых палітвязняў, якіх будуць выкідваць з Беларусі, каб яны таксама умоўна не выбівалі дзверы ў аўтобусе і не вярталіся ў Беларусь. Я нисколько не исключаю, скорее всего, считаю, что да, власть воспользуется этим моментом, чтобы другим неповадно было. Вось зараз цэлая дыскусія акурат разгарнулася, спадар Павел, адносна маральнага выбару Міколы Статкевіча застацца ў Беларусі. І у крытыку перадусім ставяць, што спадар Мікола мог бы вось на волі, у дадзеным выпадку у эміграцыі, больш зарабіць на свабодзе, чымся на чужбіне. Якая пазіцыя праваабарончай супольнасці вось на гэты конт? Я не могу говорить о всей позиции, могу сказать о своей. Здесь есть весы, и у этих весов есть две чаши, и только Николай знает, почему перевесила чаша весов о том, что он вернулся назад в Беларусь. И время, и история покажет, насколько верен был его выбор. Калі мы кажам вось пра верагоднасць таго, што спадара Міколу зноўку адправілі ў глыбоцкую калонію, ведаем вельмі жорсткія ўмовы там утрымання. Гэта стары будынак, пабудаваны яшчэ ў 18 стагоддзі манастыр. Мала там паветра, ёсць шмат прыкладаў, калі вязні, якія там знаходзяцца, сканчалі жыццё самагубствам. Ёсць прыклады, калі яны проста з-за вялізнай нагрузкі на працы хварэлі моцна, як мой сябра па школе Валянцін загінуў у 2017 годзе. Спадар Павел, то вы што можете сказаць пра глыбоцкую калонію, наколькі гэта сапраўды асаблівае месца сярод усіх вось калоніяў беларускіх? Вы знаете, это, если так сравнивать с советской властью, то это какие-то вот такие соловки, да, где людей, которые там находятся, не считают за людей, вот, и, будем говорить, относятся к ним не по-человечески, жестко, на грани применения пыток, а возможно даже это можно расценить как и пытки, если человек находится в режиме инкоммуникада, вот, если о нем, мы же все помним, как о Николае длительное время не было вообще никаких вестей, и мы даже подозревали, что Николая, может быть, даже нет в живых. Вот, поэтому это одна из таких овлаковских колоний в Беларуси. Ну і сапраўды, там досыць вялікая колькасць вязняў знаходзяцца асуджаных па сумна вядомым 328 артыкуле крымінальнага кодекса. У 2014 годзе Александр Лукашенко ставіў задачу тады перад Міністэрствам унутраных справаў. Трэба для іх зрабіць невыносную умову, каб яны смерці прасілі. Гэта ён казаў пра людзей, якія асуджаны па наркатычных артыкулах. Што ж казаць пра палітычна матываваныя артыкулы? Прыкладна такое ж стаўлена, а можа быть нават яшчэ горшае, спадар Павел? Оно еще хуже отношение к политическим. Вот те люди, которые выходили, освобождаясь по сроку, либо выходили вот таким образом, каким они выходят сейчас, да, они рассказывают про условия содержания и про отношение к ним по отношению к другим лицам, совершившим преступление. И это, конечно, отношение намного жестче. Спадар Павел, яшчэ напрыканцы нашай размовы хацеў запытаць, вось Святлана Ціхановская заклікала цяпер міжнародную супольнасць патрабаваць ад Лукашэнкі вызваліць, па сутнасці зноўку вызваліць Міколу Статкевіча. Ці ёсць у дадзенай сітуацыі сэнс звярнуцца непасрэдна да адміністрацыі прэзідэнта ЗША? Пра тое, па сутнасці мы ж маем справу з угодай, нейкай сделкай, вот там палітвязні на запчасткі для Белавій, для расійскіх самалётаў. І тут, па сутнасці, Лукашенко не выконвае сваю частку гэтай дамовы. Ці ёсць нейкі механізм, сэнс-то напэўна ёсць, ці ёсць нейкі механізм, магчыма, у праваабарончай супольнасці звярнуцца на самы верх у Штатах?
Я думаю, что, и даже не только думаю, я уверен, что Соединенные Штаты Америки и президент Трамп проинформированы об этой ситуации, о том, что неизвестно, что сейчас происходит с Николаем Статкевичем. А что касается сделок, то я вообще не понимаю, в этой сделке не участвовали эти 52 человека, за них кто-то решил, где они должны находиться. Вот, наверное, это неплохой вариант в том, что они находятся на свободе, хоть и не дома. Вот, но, а с другой стороны, это нарушение всех международных правовых стандартов, когда граждан своей страны принудительно депортируют из своей страны. Это просто нонсенс. У такой ситуацыі ці можна прасіць неяк уплываць на пазіцыю амерыканскага боку, каб яны ў наступных сделках з рэжымам Лукашэнкам настойвалі на тым, каб у людзей все-таки быў выбар заставацца ў Беларусі і пры гэтым не цярпець на новыя рэпрэсіі альбо выязджаць, але каб у іх быў выбар. Я думаю, да. И вот этот пример Николая Статкевича, наверное, подтолкнет переговорщиков в этом процессе о том, чтобы у людей такой выбор был. Чтобы у них была как возможность остаться в Беларуси, так и выехать из Беларуси в удобное для них время по собственному желанию, а не по принуждению властей.